Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами прадзед Дмітрый Гурневіч, гэта празкі акцэнт, а сёння з палітычнымі аглядальнікамі радыё Свабода мы паговорым пра беларуска-расійскія дачыненні. Зараз я скажу нюанс пра гэтую тэму, а прадстаўлю нашых сённяшніх гасцей традыцыйна. Валер Карбалевіч, Віталь Цыганкоў, прывітанне, калегі. Вітаю. Добрый день. Ну, пра беларуска-расійскія адносіны мы гаворым ужо ад часоў, колькі існуе радыё Свабода, а сёння мы паговорым пра две навіны, которые абедзве з гэтага тыдня, па сутнасці. Я хацеў бы пачаць спачатку ад навіны з «Камсомольскай правдой», которую называюць любімай газетай прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна, якую нечакана для некаторых, чакана для іншых зачынілі. Газета ўжо, в прынцыпе, даўно не магла друкавацца ў Беларусі, але нейкім спосабам яе там даставлялі, хаця была перашкода ў распаўсюдзе. Але сама сутнасць увогуле дзівосная, таму што, як бы там ні было, гэта філія расійскага выдання, хаця гэта зарэгістраваная ў Беларусі, канешне, газета была магутная, прадавалася у электрычках, у шапіках, па падпісцы, просто, камсамолка, гэта было штосьці такое, умоўна кажучы, такі Нью-Йорк Таймс беларускага разліву для масавай публікі. Як увогуле можна патлумачыць, што штосьці такое магло адбыцца, таму што все былі ўпэўненыя, што Пуцін трымае за горла Лукашэнку, все ад яго там патрабуе, атрымлівае, а тут аказалася, Лукашенко можа за адзін дзень закрыць газету любімую Пуціна. Спадар Валер, вы пра гэта выказваліся, назвалі гэта, здаецца, фіяска, так, Расіі? Нават капітуляцыяй. Скажите, як такое могло здарыцца, што Владзімір Пуцін, которого боится увесь свет, капіталяваў перад чалавекам, якога называюць дырэктарам Саўгасу? Гэта ж не першая капітуляцыя. Было вельмі шмат за час кіравання Пуціна і Лукашенка войнаў паміж імі, і не сказаў бы, што іх большасць выйграла Расія. Апошні буйны пройгрыш Расіі – гэта гісторыя з захопам Белгазпромбанку мінулым годам, калі фактычна Масква пагадзілася з гэтым і не стала моцна упірацца. Таму гэта гісторыя не новая. Але тут сапраўды мы ўбачылі сітуацыю ў таком крыстальна чыстым выглядзе. Спачатку расійскія структуры выступілі ў абарону «Камсомольскай правды», калі забаранілі, заблакіравалі сайт гэтага выдання. Тут наперш моцна крычаў галоўны рэдактар «Камсомольскай правды» Сургункін. Яго падтрымалі іншыя, скажем так, паўафіцыйныя структуры, там нейкі савет пры прэзідэнце, саюз журналістаў Расіі, там асобныя блогеры. І самае галоўнае, 2 раза пракаментаваў гэту гісторыю Дмітрый Пескоў, прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі, прычым пракаментаваў вельмі негатыўна. І падразумявалася, што мы патрабуем аднавіць яе. А потым увогуле пачаліся дэтэктыўная гісторыя пра затрыманне Геннадзя Мажэйкі, журналіста, які надрукаваў той матэрыял, за которага разгарыўся весь гэты сыр-бор. І так і да канца не высветлена, дзе ж яго затрымалі. Ёсць даволі верагодная версія, што яго затрымалі менавіта ў Маскве. Тут цёмная гісторыя ўвогуле. І потым, што здарылася, то бок здавалася б наадварот. Мінск яшчэ больш раздражніў Маскву гэтым арыштам. Атрымалася, што ўсё заціхла. Само кіраўніцтва «Камсомольскай правды» прыняло рашэнне закрыць сваю філію ў Беларусі. Прэс-сакратар Пескоў заявіў, што гэта адзінае правільнае рашэнне. То бок зразумела, што гэта было з падачы Масквы. Заціхлі ўсе тыя расійскія структуры, якія там падымалі голас. А «Камерсант» падвёў вынік, што тэма «Камсомольскай правды» ў Беларусі закрыта, зачынена.
Віталь, скажи, калі ласка, на твою, я зараз, спадар Валерыч, вернемся. Ці сапраўды гэта фіяска Расіі, ці гэта все ж таки крок нейкі назад, каб зрабіць 100 крокаў наперад ужо там на працягу некалькіх дзён? Я бы вот тут и погодился, и не погодился бы с Валером. То, что он написал, в принципе, все правильно с такого, с тактичного пункту гледжання, але ось вы меня как бы міжволі, да, штурхаете за того, что я хотел сказать, хотя, напевно, вы не ведали, что я хотел сказать, в тем сенсе, что, безумовно, мне падаецца в дадзеным выпадку, ну, Россия, яна вот хоча аддаць малое, каб схапіць больш важнае стратэгічнае. Яна зараз не хоча за нейкай газеты сварыцца з Лукашэнкам, паколькі на кону стаяць больш сур'ёзныя рэчы, гэта база, гэта дарожныя мапы і гэтак далей, эканамічная і палітычная інтэграцыя. Да таго ж, одна ремарка про газету. Но все-таки трэба мець разуменне, што «Комсомольская правда», якая у Москве, расійская, дастаткова падтрымлівае, так сказать, Путина, дастаткова, ну, такая праўладная газета, менавіта з таким масавым адценнем, то Беларусь, она зусім іншая. Яна традыцыйна была іншая. Традыцыйна пісала і пра беларускую гісторыю, беларускіх пісьменнікаў, там працавалі там і Глеб Лабадзенко, даволі вядомы зараз, можна сказаць, грамадскі дзеяч, там, і другие пристойные журналисты, которые писали про белорусскую культуру, про белорусских письменников, историю, а в жніўні 20-го яны некалькі дзён запар давали, ну, все сведчанні зверстваў силовиков, фотографии. Все российские меды так само про это писали в першыя дні. Ну, яны, да, даволі коротко, вось, але комсомолка все-таки трошки больше. Мы ведаем, что и раней были у комсомолки проблемы с белорусскими уладами, калі звонили тагачаснага редактора Юлию Слуцкую. Вось, мы ведаем, что она была затрымана тут теперь весной 21 года, вось, по справе уже белорусского пресс-клуба. Вось, але, ну, так само дастаткова вядомы чалавек, і просто хочу нагадаць эту радок і біяграфію, што она была рэдактарам «Комсомольской правды», якія фактычна знялі менавіта за канфлікт з беларускімі уладамі. Так что вот Кремлю гэта, ну, ахвяраваць, так сказать, оппозиционные националистичные газеты внутри Беларуси, як ее представил бы Лукашенко, может быть, не так и страшно. И они это не успрымали як удар по некому своему имиджу, тем больше, ну, для российского электората. Справды, праз дзень-два все забыли, что ёсць комсомолка Беларуси, ці не, это не моцны удар по, ну, неким там электоральным чеканиям. Это ж не першы выпадак такі. Добра, а памятаеш гісторыю з Белгазпромбанком? Ну, спадар Валер ўжо згадаў на пачатку. Нет, конечно. Я просто згадываю Алексея Венедиктова, я ўжо згадывал интервью з Балкунцом Дмитрием пару дзён таму. Тады Венедиктов сказаў, што Путин ніколі не прабачыць Лукашенку такіх паводзінаў з Белгазпромбанком. Аказалася, што Путин нават пальцем не вырухнуў. Ну, конечно, тут не ідзе размова про нейкае прабачэнне. Путин прабачае вельмі шмат, і вы кажаце вот про Венедиктова, я кажу про іншага, напрыклад, ну, публіцыста Радзіховскага, які даволі часто у нас на свабодзе, дзякуючы мне, прысутнічае там раз некалькі месяцаў. Ён паўтарае адно і тое, што Путину вельмі патрэбны Лукашенко, ну, і з пункту гледжання там солідарнасці дыктатару, і з пункту гледжання, каб ён был не апошнім дыктатарам Европе, а вот заўсёды ёсць Лукашенко, заўсёды ёсць такая страшылка побач, і ніякія, ну, як іншыя больш салідныя эксперты кажуць, сапраўдныя палітолагі, ніякіх геапалітычных, скажем, ці сур'ёзных стратэгічных матываў, ну, скажем, неяк здымаць Лукашэнку, спрабаваць працаваць в гэтым накірунку у Пуціна няма. Але я вернусь до того, що мы пачалі, што крок назад, крок наперад. Я памятаю сітуацыю з расійскім амбасадарам Беларусі. Мы уже шмат чего забыли, да, Бабічем, які был самым галоўным раздражняльным для беларуска-расійскіх адносінаў. І калі его откликали, ну, скажем, зняли под уціскам беларускага кіраўніцтва, была такая, ну, скажем, такая оптимистичная тады, это был, калі не помыляюсь, 18-й год, так, ці, может, 19-й, ну, такая накірунак, что вось зняли того, кто хотел там пробивать интеграцию,
А я тады, памятаю, напісаў, што гэта замест гэтага Москва запатрабуе больш сур'ёзных рэчаў. І якраз праз некалькі месяцаў восенню 19 пачалася вся гісторыя з дарожнымі мапамі і такі палітычны ціск Москвы на інтэграцыю. Так што і гэты, з аднаго боку, сапраўды такія, як бы сказаць, іміджавыя правалы Расіі, якая яна дапускае. З іншага боку, яна лічыць, што час у ёй ёсць, і можна ахвяраваць камсамолкай, каб дабівацца чагосьці больш стратэгічна сур'ёзнага. Спадар Валер, вось якраз узгадаў добра Віталій пра Бабіча, да раней пра Белгаспромбанк вы гаварылі, зараз камсамолка. Што атрымліваецца, што Владзіміра Пуціна, які, зноў жа, паўтаруся, атрымае там ва страху увесь свет, невядома, ці абрунтавана ці не, у яго што няма ніякага інструменту ўплыву на Лукашэнку пазваніць, сказаць: слухай, пакінь ты эту газету, ты ўжо будь ты там, не ведаю, мужиком, прабачце, з яйцамі, так, як Лукашенко любіць пра сябе казаць або прымушае казаць іншых пра сябе. А навошта яму это? Яму это не трэба. Як бы там ни было, ёсць все ж таки пытанне рэпутацыі. Я думаю, што і Пуцін хацеў бы, каб яго людзі больш любілі, успрымалі як альфа-самца, так? Яшчэ там хтось нагадваў пытанне зноў жа з расійскімі грамадзянамі, тая самая Сапега, которая ў турме. Это ж не першы выпадак, і журналістаў дэпартуюць бясконца. То есть атрымліваецца, як быццам бы саюзная дзяржава, а еще невядома, хто больш страшны ў той саюзнай дзяржаве, хто на каго ўплывае. Няўжо не мае, паўтаруся, тых інструментаў уплыву ніякіх? Так, мы яшчэ можам узгадаць гісторыю з Баумгертнерам, кіраўніком Уралкаю, якога таксама затрывалі і таксама патрабавалі расійскія афіцыйныя асобы вызваліць. Лукашенко яго не вызваляў, гандляваўся і так далей. Так, Віталь кажа, што гэта не надта патрэбна Пуціну. Тады не трэба было увязвацца ў бойку. Тады можна было б, так сказаць, кулуарна па тэлефоне неяк пазваніць, пасварыцца, магчыма, па тэлефоне. І на гэтым усё. А тут Расія публічна увязалася ў бойку і публічна прызнала сваю паразу. Вось у чым, як бы, тут праблема. Я нюанс нагадаю, вы бачите, я секундочку пераб'ю. Я памятаю, прыгадваю некае інтэрв'ю Лукашэнкі, здаецца, гэта расійская журналістка з тэлеканалу «Расія», дзе ён шмат щось там пра свае прыватныя адносіны з Пуцінам, як Пуцін рэагуе на ягоныя там нейкія дзівацтвы. І Лукашенко пазней сказаў, што Пуцін пасля гэтага патэлефанаваў яму і быў злы на яго, што ён такое щось сказаў. То есть нават такія рэчы яны пазней абмяркоўваюць, а тут же все ж таки больш важна для рэпутацыі. Працягваецца. Вязалася в бойку не Путин. Путин ни слова не сказал. И тут, пресс-секретарь Путина это кто? Это не Путин? Путин сам кажет, что часом Песков такое нечто скажет, что я потом ему говорю... А Песков кажет, что Путин бывает его отчитывая за ягоные слова. Да, что там несешь. Я не думаю, что каждый выступ Пескова, прям каждый выступ Пескова диктуется Путину. Я думаю, что яны, вот эта иллюзия, которые выступили в тем лику Песков, яны, альбо неправильно зразумели некую першачатковую реакцию Путина, альбо просто это была их властная инициатива, а потом Путин расставил кропку, сказал: ладно, не кранайте Лукашенко. Мне так сдается. Пресс-секретарь президента говорит от имя президента в любой краине, хоть в России, хоть в США, хоть в Гвинее и Бисау. Он спочатку говорил одно, а праз 2 дні сказал другое. Все от имя президента, да. Вось. Тут как бы такая трохи дзіўная ситуация, калі Лукашенко мае тыя кропки, на якія ён можа ціснуць, і з дапамогай якіх як бы паралізуе всякую волю Пуціна до того, каб давесці сваю справу до конца. І Пуцін гатовы ахвяраваць сваёй рэпутацыяй краіны, якая прэтэндуе на статус вялікай дзяржавы, і дзеля таго, каб не раздражняць Лукашенко. То бок, вось, Віталь, вы кажаце, што ён саступіў малым, але перамог вялікі. Я не сказал, что перамог, я сказал, что хоча, планируя, вырашыла ахвяраваць малым. Якраз, што вось гэтая параза ў малым паказвае, што ёсць даволі такая жорсткая мяжа уплыву Расіі на Беларусь. І гэта мяжа ўвесь час мяняецца. До жніўня 2020 года яна была адна. Пасля жніўня Лукашенко стаў больш уразлівы, эта мяжа памянялася. А цяпер, калі Лукашенко ўзяў сітуацыю пад кантроль Беларусі,
ён ужо гатовы, вось, так сказаць, даволі жорстка супрацьстаяць Расіі. Я б сказал, ён хоча павялічваць даўжыню гэтага павадка, які звязвае яго з Масквой. Няхай сабе так. То бок, вось гэтая выснова некаторых палітолагаў, што Лукашенко цалкам марыянетка Пуціна, што Пуцін з ім што хоча, то і робіць, і як бы Лукашенко цалкам у яго руках. Ну вось гэтая гісторыя з «Камсамольскай праўды» показала, што гэта трохі не так, скажем так. І давайте зараз абмяркуем другую ініну, звязаную таксама з беларуска-расійскімі адносінамі. Гэта учорашняя заява Сергея Шойгу пра тое, што ў Беларусі узнікаюць два вучэбныя цэнтры, расійска-беларускія вайсковыя. Пра адзін мы ўжо раней ведалі пасля вучэнняў, калі яны завяршыліся, пра другі учора пачалася гутарка, ці тут увогуле нешта звязана. Магчыма, яны баяліся, каб спалахнуць Лукашенко, каб ён потым не стаў, скажем, колам, што я не буду вашыя цэнтры. Ці гэта все ж такі тая самая песня, про што мы гаворым, то так вот, што вы думаеце на гэты конт? Ну, гэта сапраўды все, не новая інфармацыя да гэтага ішло. Я думаю, тут вось тая ж самая песня ў тым сэнсе, што Расія напіраюць на адно, Лукашенко адбіваецца, размова ідзе пра рэальную военную базу. І я так разумею, што в адносінах паміж Масквой і Менскам было гэта, што яны хочуць базу, а Лукашенко зусім не саступаць немагчыма было. Так вот, ён саступіл хаця бы, так сказаць, вот в дробязі, з его пункту гледжання вот гэтыя два цэнтры. Вось, і з аднаго боку это не база, і, дарэчы, пра базу, калі магу вам нагадаць, кожны раз на сустрэчы з Пуціным ён просто пра базу сам згадвае, нават тады, калі журналісты не пытаюцца, што показывает, что ему это дёргае, ему это боліць, эта тэма, і нават бывае без пытання адпаведных журналістаў, ён кажа, пра базу мы не гаварылі, пра базу нічога размова не ішла. Магчыма, просто вынайдзена некая формула чагосьці пасярэдняга паміж базамі, скажем, і проста аб'ектамі, якія, ў прынцыпе, два аб'екты ёсць расійскія ў Беларусі. Потому што вучэбныя цэнтры, яны могуць, калі там ратацыйныя, адбывацца будзе абмен там салдатамі. Па сутнасці, гэта як бы тое самае, што база, бо гэтыя салдаты там прысутнічаюць. Ну так, это нейкі правобраз базы, некая міні-база, як сказаць, да? База лайт. Так. Ось. І таму, вот, я кажу, што гэта формула, вот так я разумею, пад расійскім ціскам, калі Лукашенко ўжо асабліва в 20-м і 21-м годзе, вось, калі это рашэнні прымаліся, не мог так уже адназначна ад всего адбрыкиваться, то вось ён пагадзіўся на гэта. Ну і яшчэ ж ён 100 разоў таксама кажа, што на самой справе эта база не так і патрэбна. Памятаеце, он казаў, што вось там далёт гэтых там ракет, самалётаў, будзе база там Смоленску на тэрыторыі Расіі ці на тэрыторыі Беларусі, это мяняе там на 30 секунд, все гэта стратэгічна не мае значэння. Но але, відаць, безумоўна, што Кремль і асабліва военные расійскія на гэта глядзяць по-іншаму, і з пункту гледжання стратэгічнага, і з пункту гледжання такога ідэйна-прапагандысцка-палітычнага, што все-таки поставіць сваю базу, это такі, вот, як ведаеце, калісьці Расія ставіла праваслаўныя церквы там пасярэдзіне Варшавы, варшавяне, дарэчы, знеслі падчас Пілсудскага, пасярэдзіне Вільні, пасярэдзіне Хельсінкі, вот так усталяваць сваю прысутнасць. Вот в дадзеным выпадку церква праваслаўная хапае Беларусі, але вот Кремль, напэўна, успрымае такую базу менавіта як такі, перш за ўсё, псіхалагічна-палітычны крок. Ну і вось гэта барацьба цяпер, яна перайшла вот такую галіну таких, скажем, псевдобазы, цэнтра, але, мне здаецца, на гэтым не спыніцца. Расія будзе патрабаваць звычайную базу, але тое, што сапраўды казаў Валер, што Лукашенко трошки ачыняў, і калі вось гэтыя цэнтры ён дазволіў гэта прыняць рашэнне там недзе, напэўна, в канцы 20-го, можа, пачатку 21-го года, то цяпер ён лічыць себе больш, так сказать, гатовым, больш рашуче процістаяць Кремлю. Валер, а Лукашенко ўвогуле вучэбныя цэнтры патрэбныя ці не? Таму што, з аднаго боку, можна сказаць, што вся эта рыторыка там супраць антызаходняя, яна менавіта вось і звязаная з базамі. То есть ён спрабуе пераканаць беларусаў, што ім пагражаюць літоўцы з палякамі, якія там мапы да Ракава і далей. Ці ўсё ж такі ўсё зусім наадварот, ён проста абгрунтоўвае гэтымі словамі тое, што да чаго яго прымусілі ў Маскве. З'явление российских войсковых подразделений, оговорка менавіта про гэта ідзе, на территории Беларуси означает, что военный суверенитет Беларуси над своей территорией
скажем так, ставится под сомнение. А значит, и военный суверенитет, так сказать, галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі, якім Лукашенко з'яўляецца по статусу. Вось, таму гэта для яго непрыемна, то бок з'яўляюцца расійскія военные, якія не до конца зразумела, кому падпарадкоўваюцца. Вось, свайму камандзіру, так сказать, у России ці тут беларускам камандуючым. І гэта ёсць элемент, скажем так, уразлівасці Лукашэнкі пасля падзеяў мінулага года. Это ёсць элемент узрастання уплыву России, Беларусі вось пасля прашлагодніх падзеяў. Вот. Але тут я б звярнуў увагу сапраўды на форму і змест. Вось. Гэта не вельмі падобна на учебный центр. Учебный центр это некие макеты ўзбраенняў, это некие асобныя абразцы ўзбраенняў, а тут гаворка ідзе пра існаванне цэлых падраздзяленняў. Другі момант. Яшчэ з інфармацыі Міністэрства обороны Беларусі было зразумела, што вот гэтыя расійскія падраздзяленні як бы будуць знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі ў двух месцах, у двух об'ектах. Два фактычна об'екта. Хоць аб'яўляецца пра адзін учебны цэнтр, але расположаны яны будуць у розных. Там самалёты пад Барановичамі, это зенітна-ракетныя комплексы пад Агародняю, я так разумею. Вось. І таму як бы фактычна гэта сапраўды два цэнтры. Просто Шойгу назваў рэчы сваімі імёнамі. Вось і вся розніца. А уласна, короче, по зместу, то гэта ніякая не сенсацыя. Валер, я просто удакладню про военный суверэнітэт. Уласна кажучы, в стратэгічным сэнсе яго даволі даўно няма, паколькі беларускае войска, там яна выходзіць в аб'яднаную беларуска-расійскую групоўку, якая в выпадку военного конфликта, просто пераходзіць под кіраўніцтва расейцаў, абавязана, так, паводле всіх документаў, якія яны нападпісвалі, абавязана дзейнічаць разам з расійскім войскам. Конечно, гэта, с одного боку, и все краіны НАТО обязаны по 5-м артыкуле, заступаться, калі ёсць агрэсія. В гэтым сэнсе яны не маюць там суверэнітэту. З іншого боку, там Німеччына не пагаджалася, умоўно скажем, ці з Францыяй разам, калі амерыканцы ўварваліся в Ірак, то у іх было сваё меркаванне, так что в этом сэнсе яны адмовілись там з амерыканцамі ісці в Ірак, і у іх был свой суверэнітэт палітычны. Але вось в военном сэнсе такога, пасля заключення всех этих агульных групповок союзной державы, его вот в немирный час, его фактично нема уже, это документально как бы подтверждена агульная групповка. Так, почекайте, так это же у военный час. Да, я это удакладніў, да. Как бы суверэнітэт ёсць, і калі той будзе военный час, ён будзе ўвогуле. А сёння мы маем такую реальность, что дасюль Беларусь мела суверэнітэт, военный суверэнітэт на сваёй тэрыторыі. Тое, што гэта апошняе пытанне да вас абодвух, тое, што гэтыя вучэбныя цэнтры ўзнікаюць, гэта сведчыць пра тое, што ўсё ж такі Лукашенко тут як бы пацярпеў паразу, так як пацярпела паразу, там, скажем, Москва ў сувязі з камсамолкай там ці з Белгазпромбанкам. Ці ўсё ж такі для яго гэта у нейкім сэнсе таксама выгадна? Я б сказаў, што тут такая супярэчлівая сітуацыя. З аднаго боку, так, ён, так сказаць, пэўная пагроза ёсць. Мы узгадваем, з чаго пачалося захоп Крыма расейцамі з расійскай ваеннай базы. Я думаю, што для Лукашэнкі гэты досвед даволі важны. Вось. Але тут ён трапіў у паску уласнай, значыць, геапалітычнай рыторыкі ці канцэпцыі, калі ён заявіў, што каляровая рэвалюцыя ў Беларусі арганізавала Захадам, і таму ён упісаўся ў гэты геапалітычны канфлікт Расіі з Захадам. І калі ўпісаўся, то сказаў, трэба гаварыць Б. Калі ты лічыш, што сапраўды там ёсць пагроза, што Захад, так сказаць, арганізоўвае каляровую рэвалюцыю, што Польша збіраецца забраць Гарадзенскую вобласць, тады трэба пагадзіцца на з'яўленне гэтых вайсковых аб'ектаў. Это адзін момант. Другі момант. Зноў жа, калі слухаць Лукашенка, то
Я так разумею, что узамен за з'яўленне этих объектов Россия обещала поставить Беларуси некую новую сучасную войсковую технику, зенитные комплексы, сучасные самолеты, ці то по таннай цане, ці то бесплатно, ці то ў крэдыт, ці то штось іншае. Я думаю, што гэтае пытанне, якое таксама важнае для Лукашэнкі, таксама ўваходзіць у гэты агульны пакет военно-тэхнічнай дамоўленасці паміж Мінскам і Москвой. На конт этой техники, недавно один из белорусских экономистов говорил, что нібыта мільярдная Беларусь сродкаў з бюджета хоча выдаткаваць на гэты закуп технікі. Невядома, они будут просить у России нейкі крэдыт, сапраўды. Тут не думаю, что зараз такие часы и в экономичном сенсе для России, в политичном, что она поставить гэтую технику за бесплатно. Что до пытания про гэты центры, то я так само достаточно однозначно оценил это как безумовную поразу Лукашенко. Он этого не хотел, и он пошел на гэта под тиском. Аналогии с Крымом так само тут достаточно дарэчныя, адкуль все пачыналася ў гэтым сэнсе его залежнасць, так сказать, ад России павялічваецца, але сапраўды раней был геапалітычны шпагат. Раней ён на гэтых сваіх арэлях геапалітычных выйгрываў. Зараз гэты сам себе падзеямі пасля жніўня отрубил заходний вектор, застался один российский, теперь его способ выживания гэта вось так, скажем, не то, что там прогинаться перед Россией, но але банальная фраза, сапраўды гэта продавать кавалочки суверенитета, імкнуцца там гандлявацца за дорого, за недорого. І гэта его зараз адзіны фактычна магчымасць ягонага геапалітычнага выжывання. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння маімі гостямі ў пражскім акцэнце былі Валер Крабалевич, Віталь Цыганкоў, палітычныя аглядальнікі Радыё Свабода. А ў празе для вас працаваў я, Дмітрий Гурневич. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.